Я у мастацкім агародзе, толькі марная трава. А якая? Снег, ды годзе. Я пякучка крапіва. І з пякучым тым алоўкам не кожны стрэчы будзе рад. Свет праз цуда акуляры паказаў нам дзед Кандрат. Сябе у скрыўленым люстэрку пабачыць многім давялося. І смяяліся праз слёзы усе героі ў двукоссі. Стаў даўно ўжо народным вобраз бабы ў возе. Баба ж тая 7 пудоў, конь на сілу возьме. Вунь папоўскі папугай, яму парафію давай. Не, расказвае паданне, попка кошцы на сняданне. Аматарам пікантнага убору і для модніцаў кабет байкапісец Атраховіч шле пякучы свой прывет. Свет герояў баек яркі, каршун свой голас славіць, рэкорды блыха ставіць, а малако касёл дае, барсюк бруд з гонарам нясе, і лбом баран дыплом здабыў, вожык усе калючкі збрыў, а мурашка сціпла у жукавых палацах уліпла. Падтэкст праўдзівых баек у маралі раскрываецца. Вы самі ўсё адчуеце, як кнігу прачытаеце.